Усім прывітанне, гэта жывы эфір еўрарадыё з варшаўскай студыі. Мяне завуць Маша Калеснікава. Як звычайна ў гэты час я сустракаюся з беларускімі музыкамі, каб пагаварыць пра іх творчасць, пра музыку, ну і ўвогуле пра жыццё. Сёння моя госця гэта Валерыя Валацько, вакалістка гурта «Гаротніца», гурта «Крыві». Прывітанне, Валерыя. Прывітанне, Машенька. Вельмі радая цябе бачыць. Я таксама. Раскажы, што ты робіш у Варшаве. Ой, зараз я на цікавым праекце на арт-рэзідэнцыі музычнай з беларускімі музыкамі, якія зараз не ў Беларусі. І мы робім што-то такое цікавае, імправізацыйнае. У нас ёсць кампазітары, у нас вельмі цікавы склад музыкаў. Гэта ўсё зрабіў Сергей Доўгушаў, ну, таксама з кімсьці, з Паўлінай, таксама спявачкай. Вось, і мы зараз 3 тыдні гэта ўсё робім, і 29-го у нас будзе канцэрт. Я прыйду абавязкова. Абавязкова. Ну, у гэтым працэсе ты выступаеш як вакалістка, я так разумею. Так. Угу. Там нешта звыклае для цябе спяваць? Ты ж ўсё ж у нас такога вялікага маштабу спявачка, маю на ўвазе, ты спяваеш і народныя песні, і ненародныя песні. Ну так. Але ж там усе розныя вакалісты, там і оперныя ёсць вакалісты. І ну, для мяне гэта цікава, таму што я как-то ніколі так разам не спявала, і гэта такі экспірыенс класны. У нас нават валынкі там ёсць. Ну, карацей, там круто будзе. Мне падабаецца, вельмі класныя людзі, і я вельмі рада, што я з усімі з імі пазнаёмілася, і удзячна Сержуку, што ён такую крутую штуку замуціў. Ну, ты пераехала ў Польшчу нядаўна. Да. Чаму ты вырашыла ўсё ж на гэты крок? Ну, уже мне было вельмі страшна апошні год, нават больш. І, ну, просто уже былі такія званочкі, што, ну, трэба з'язджаць. Ну, і я так разумею, нічога музычнага так асабліва ў Беларусі зараз немагчыма было рабіць. Ну, так, таму што з Крыві мы можам толькі не ў Беларусі выступаць. І ўвогуле было складана зараз сустракацца, карантин, ковід і вся гэта сітуацыя. З Гаротніцы таксама было цяжка, таму што ўсіх такі быў стан, што, ну, не было энергіі на творчасць, не было настрою на творчасць. У нас ёсць нават практычна увесь альбом запісаны, але мы ўсё ніяк не можам яго дарабіць. Ну, таму што такой вось стан усіх, ва ўсіх, што, ну, не хацелася нічога. Хацелася, каб усё было добра, і усе людзі выйшлі на волю, і ніхто нікога не гвалтаваў, і, ну, карацей. А зараз ўжо так паспакойней сталася, я думаю, што мы ўсё ж такі даробім і з Гаротніцы, і з Крыві, і што-то пачнецца, ну, некая творчасць. Ну, Польшча натхняе на творчасць? Ну, пакуль што да. Вось я нават сёння хачу трохі творчасці тут вам паказаць. Давай з творчасці. Імправізацыйнай. З творчасцю і працягнем наш эфір. У нас ёсць не толькі Валерыя ў студыі, але яшчэ і Рыгор. Да, мы пазнаёміліся тут. Вось, я ўчора прапанавала, он просто к нам у госці прыйшоў. Я такая думаю, я тут адна, так, мне, ну, было б класна, калі б з кім-небудзь увогуле што-то такое зрабіць цікавае. Я ж заўсёды за розны кіпіш. І я прапанавала, он такой, ну, поехали, давай. Ну, вось зараз. Класна. Зараз паспрабуем штосьці зрабіць. Што ты зараз нам будзеш прапанаваць? Я хачу праспяваць сваю такую любімую песню. Як заўсёды, гэта любоўная лірыка, такая кранальная, дзявочая. І вось саксафонам паспрабаваць гэта зрабіць. Давайце. Я хачу нагадаць нашым слухачам, што гэта музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Наша сённяшняя госця Валерыя Валацько, вакалістка гуртоў «Крыві» і «Гаротніца», і вядомая, мне падаецца, ўсё ж джазавая спявачка, таму што Валерыю можна было часта ўбачыць і ў розных беларускіх клубах і рэстарацыях. Ну, а цяпер будзем слухаць бабуліны песні.
в саді виросла на високий терен, похилилася на високий терен, ще й на йолочку, і стучить, і гурчить під окошечком. Ті то вор, ті злодій, ті розбойничок. Я й не вор, не злодей, не розбойничок. Я й прийшов і к тебе, і спросить тебя, ти дозволишь ты мне оженитеся. Расскажы, адкуль была гэтая песня? Это нават некая цэнтральная Беларусь. Я яе калісьці услышала на аўдыёзапісах, калі вучылася ў музычнай вучэльні імя Мяглінкі. У нас там было вельмі шмат касет, і мы слухалі. Я заўсёды там выбірала песні. Мне было нецікава з кніжак, са зборнікаў. Мне хацелася пачуць, як па-сапраўднаму яна гучала. Вось, і... Ну, я трохі там яе перарабіла. Ну, песня же жывець, да, народная, яна ж развіваецца з кожным пакаленнем. Вось, яна ў мяне трохі пад мяне перарабілася. Што табе дае веданне вось вялікага пласту беларускай культуры, гэтых песень бабуліных? Вось, якой ты становішся, калі іх чуеш, і ўвогуле, якой ты стала, дзякуючы ім? Да, я з дзяцінства іх спяваю. Мне неяк пашанцавала з выкладчыкамі, не ведаю, з маімі мамай і цёткай, што я заўсёды некую класную музыку слухала, і нават настаўніцы класныя былі. І увогуле, ну, з беларускай песняй можна што заўгодна рабіць. Якую б музыку не сыгралі, можна пад гэту музыку спець народную песню, праспяваць. І, ну, гэта так неяк магічна. Мне здаецца, нават калі я апынуся ў іншай краіне, не ведаю, музыкі будуць іграць сваю некую музыку, я магу падысці, праспяваць нашу песню пад іх музыку, і гэта будзе крута. Мне здаецца. Слухай, калі падводзіць вынікі года, ну мы зараз сустракаемся напрыканцы года, вось, якім асабіста для цябе стаў 2021? Ну, мне так усё змянілася, мне прыйшлося ўсё кінуць. Мне там было ўсё, да? Ну, такое, стабільнасць такая была. Праца, вучні, там музыкі, творчасць некая, там, не ведаю, друзья, родныя, кватэра. І тут вот зараз усё па-іншаму, ў іншай краіне, з іншай мовай, якую трэба вучыць. І гэта такі, таксама, я думаю, прикольны экспірыенс для нас. І ўсё, што не робіцца, яно к лепшаму.
я вернуся туды. Ну, 100%. Так усе гавораць. Да. Вось, но зараз робім нешта новае, знаёмся з новымі людзьмі, шукаем што-то новае, да, новых музыкаў, напрыклад. І для мяне гэта вельмі складаны быў крок, вельмі складаны. І для мяне, там, і для майго мужа, ось, і для нашых сяброў і бацькоў, але ж я думаю, што ўсё будзе добра. Ну, натуральна, толькі на гэта і спадзеў. А якім стаў 2021 год для беларускай музыкі, на твою думку? Вельмі складана там было што-то такое рабіць, за што маглі цябе проста забраць. Але ж я думаю, што тыя, хто рабіў не ў Беларусі штосьці, я думаю, што шмат чаго новага з'явілася, да, і нават людзі тыя, хто там, напрыклад, ніколі не звяртаў увагу на тое, што адбываецца, усё роўна гэта адгукаецца зараз ва ўсіх, там не толькі ў музыках, ва ўсіх гэта адгукаецца. І гэта прыкольна, што нават творчасць можа змяніцца. Але гэта ўсё, канешне, сумна. Я вельмі сумую, што я з'ехала, я толькі зараз пачынаю так сумаваць. Вельмі сумаваць. Слухай, у мяне як атрымалася, да мяне сум прыйшоў толькі зараз, хаця я тут ужо 5 месяцаў, амаль што, і вось, відаць, у апошні месяц так накрыла. Больш за ўсё, Але, што робіш, такая сітуацыя. Мне падаецца, што яшчэ калі браць беларускую музыку, вось гэты 20-21 год, ён стаў такім добрым момантам, калі беларусы адкрылі для сябе беларускіх музыкаў. Таму што раней было ўсё ж так, што беларуская музыка, што там беларускія музыкі ўмеюць і так далей. Але гэтая траса па дварах у свой час зрабіла сваю справу, і калі беларускія музыкі таксама падтрымалі беларусаў, і людзі нарэшце пачулі, што беларуская музыка, яна існуе, што яна класная, што яна цікавая, што яе можна таксама любіць, яе можна спяваць, пад яе можна танчыць і так далей. І вось гэты момант, мне падаецца, у 2021 годзе ён таксама яшчэ больш замацаваўся. То бок Так, але ж шмат хто з'ехаў. Шмат хто з'ехаў, сапраўды. І цяпер вось ты яшчэ не так даўно была ў Мінску. Што ты бачыла ў клубах? Ты хадзіла калі-небудзь на нейкія выступы? Што там адбывалася? Не, я вось за гэтыя, з каранціна пачынае. Мне здаецца, вось такіх канцэртаў толькі вот кавера. Вот гэта да. Але ж не, я патрапіла на класны канцэрт Botanic Project. Да. Ось, это было ў верасні. Яны таксама ўжо з'ехалі, але гэта было так вау, таму што гэта было праз дарогу, праз Губопік, і, клас, я вельмі люблю хлопцаў гэтых нашых. Але таксама, на жаль, з'ехалі. Да, жаль. Просто, там немагчыма проста нічым зараз займацца у такой атмасферы. Мне нават не было такой прухі на нейкую творчасць, я нічога не рабіла. Просто ўсе думкі, они не аб гэтым. Просто не пісалася, нічога, складана было. Але ж я спявала просто вось джаз у барах, і гэта моя такая была тэрапія, такая рэабілітацыя. Мне было вельмі класна, калі б я вось не спявала, не выкладала вакал для дзетак, калі б дзеткі там мяне не весялілі, я не ведаю, я бы уже, наверное, таблетки пила б какие-то антидепрессантные. Ты часто выкладаеш у сваіх соцсетках свае урокі з дзецьмі. Потому что гэта так весело, гэта так кранальна, они такія класныя. Они меня так, не ведаю, как это, воодушевляют, я не ведаю, натхняюць, да, они меня так натхняюць. І я так зараз сумую, але у мяне ўжо дзеткі з'явіліся ва Вроцлаве. Польскія ці беларускія? Беларускія. Там вельмі шмат. Там беларусаў просто тысячы ўжо. Ось, я ўжо чакаю, што я прыеду, буду з імі там спяваць. І па-беларуску таксама. Класна. А вось зараз ідуць каляды. Што для цябе значыць гэтае свята? У вас была нейкая дома традыцыя? Не было ніякай традыцыі, таму што у мяне ўсе з Мінску, у мяне не было ніколі вёсцы. Вось. А вось калі я прыязджала на хутар к Насці, нашай Хмель з Крыві, там у іх жылі 2 бабулі.
і яны заспявалі песні. Вось калі я першы раз гэта пачула, іх песні, іх спевы, такія, я плакала. Я паўгадзіны просто мне іх не было жалка там как-то. Яны просто гэта так кранальна было, так вось у сэрца, што, круто. І я бы, конечно, хотела, чтобы у маёй сям'і былі такія традыцыі, але не, у нас такіх няма традыцый. Я ўвогуле так асоба, такіх на нейкіх сапраўдных калядках я не была, не спявала. Мы рабілі нейкія калядныя канцэрты там у дзяцінстве, але вось так сапраўдна мы толькі вось, напрыклад, з Насцяй у Залесю яе рабілі загуканне вясны, мы рабілі купалле. І вось мы думалі пра калядкі, але ж вось не атрымалася. Ну яшчэ ўсё наперадзе. Да. Ну што, зараз у нас будзе калядная песня? Ну да, паспрабуем зрабіць калядную песню. Што за калядная песня? Я там некалькі калядных песень праспяваю. Добра. Я нагадаю, што Валерыя Валачко, вакалістка гуртоў «Крыві» і гаротніца сёння нашая госця. І сёння час дайшоў нарэшце да калядак, таму што б не адбывалася, святы ідуць, святы нікуды не падзеліся, таму ўсё ж святочны настрой зараз павінен быць, як бы нам цяжка не было. Так што калядкі ад Валерыі Валачко і Рыгора. Пайшла каляда, калядуючы, пайшла каляда, калядаючы, а за ёю дзеўкі шчадруючы, а за ёй дзеўкі шчадруючы. Ой, рано-рано куры запели, коляда, куры запели. Ой, яшчэ раней Машенька встала, коляда, Машенька встала. Раненько встала, косу чесала, коляда, косу чесала, косу чесала, молодцу ждала, коляда, молодцу ждала. Коляда, колядица, добрая молодица, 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 коляда, колядица, добрая молодица. Атрымалася. Вау!
Вельмі нават супер атрымалася. Спадзяюся, нашым слухачам таксама спадабалася. Я нагадаю, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё спявачка Валерыя Валацько разам з Рыгорам. Рыгор ёй дапамагае на саксафоне. Вось музыкі Это была нам импровизация, калі што. падарылі такую калядную, цудоўную, настраёвую імправізацыю. Слухайце, ну я вельмі вам дзякую, што вы да нас прыйшлі. Я так разумею, Валерыя, давай праанансуем яшчэ раз ваш выступ у арт-рэзідэнцыі, так? Ну, каб маглі людзі прыйсці, хто тут у Варшаве, і паглядзець на ваш выступ і цябе ўбачыць. Так, гэта будзе ў маладзёвым хабе на плацы Канстытуцыі 6, 29 снежня, я думаю, што ўвечары, недзе так. І там будзе вельмі шмат імправізацый, такіх цікавых. Ну, не так, але ж будзе клас. Хвілін на 40, і музыка будзе там волі падгайскай. Вельмі такая прыгожая, што ось у мяне ўсе гэтыя дні, калі мы спяваем, я ўся ў мурашах. Так, Оля класная беларуская кампазітарка. Да. А сёння у нас будзе імправізацыя з фарсобай. Дзе? Вось там А, же, да. мгм. Ну, вось ён таксама дапамагае. То есть, Ён там да. настаўнікам выступае, наколькі я ведаю. Да. Ну і трохі там вот эти імправізацыйныя кускі будзем разам рабіць. Ну, карацей, у нас там такая класная туса. Слухай, ну а цяпер давай цябе, нашым слухачам, пажаданні на каляды Новы год. Все будзе добра. Жадаю ўсім кахання. Любіце адзін аднаго і все будзе добра, все будзе клас. І я спадзяюся, што мы ўсе неяк вернемся ў Мінск, і у нас будзе вялікае свята, і мы будзем спяваць, абдымацца і усміхацца. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што сапраўды так і адбудзецца ўсё аднойчы. Будзе вялікі карнавал, той самы, пра які я памятаю, Олег Хаменка ўсё казаў, што каляды гэта беларускі карнавал, насамрэч такі самы, як і у Кёльне ці ў Рыа-дэ-Жанейра. Так што будзе наш мінскі і будзе сапраўды шмат класнага ўсяго. Што ж, Валерыя Валацько, Рыгор, сёння нашыя госці, гэта была музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Заставайцеся з Еўрарадыё і добрага вам усім настрою.